Сонечное тепло опало и бурштину, в отблеске зорок у гранях авантюры, напырски воды горных озер на горным крышталі. Як тут не поверить старожитной легенде, паводле якой у пачатку сусвету існавала першасное каменное небо. Калі зло ўварвалася на зямлю, небо раскололася, а яго дробныя асколкі рассыпаліся по зямлі ў выглядзе самацветаў. З тых часоў кожны камень лічыцца частицей нябеснай цвердзі и захавальнікам силы и энергии. Настоящие вот камнерезы, те, которые работают с камнем, они говорят, что у камня есть душа. И вот отрывая даже осколок вот от природы, все равно эта связь имеется. Жизнь минералов, камней – это все миллионы, миллиарды лет. Возможно, кто-то помнит динозавров, кто-то помнит, как вообще жизнь зарождалась на нашей планете. Для них наша жизнь – это просто мгновение. Да выставы «Прыгажосць з нетраў зямлі» абласны краязнаўчы музей ішоў доўгія гады. На пачатку ў 1952 годзе дзеці Дома піянераў прынеслі сабраныя імі прасцейшыя ўзоры гліны і вапняку. З 1993 пачынае складвацца калекцыя унікальная. Першыя ўзоры паўкаштоўных мінералаў перадае вядомы ў Брэсце геолог прафесор Альберт Багдасараў. Уклад унеслі і кафедра геаграфіі Брэсцкага універсітэта імя Пушкіна «Брэсцкая мытня». Такім чынам, сёння ў фондах краязнаўчага музея 1500 ўзораў мінералаў і горных парод. На выставе толькі трэцяя іх частка. Тут і багацце брэшчыны бурштын і сапраўдная гордасць экспазіцыі перыт, даволі рэдкі мінерал. Уникальнейший образец. Я не думаю, что еще где-то, может, какие-то только чисто минералогические музеи могут обладать таким образцом. Сегодня у нас прекраснейшая выставка. Не думаю, что в областных музеях, да в других музеях есть такие коллекции. Я думаю, что наш музей, наверное, единственный у нас в Беларуси обладатель вот такой уникальной коллекции. Першыя наведвальнікі выставы ад бляску самацветаў літаральна не маглі адвесці вачэй. Нават тыя, хто ўжо не аднойчы да гэтых мінералаў дакранаўся. Я никак не ожидала вот это все увидеть. И увидеть это воочию. То, что мы видим в каталогах, это не дает нам того впечатления, которое мы видим вот здесь на выставке. И я восторгом все это вот рассматриваю. Создается такое впечатление какой-то сказочности, как мне кажется. И пусть мы много раз уже видели эти камни, потому что я как сотрудник музея сталкиваюсь с фондовыми коллекциями, но тем не менее они вновь и вновь впечатляют. И по-другому как-то заиграли, наверное, когда вышли из недр наших кладовых. Мінералагічная выстава будзе працаваць у краязнаўчым музеі да 15 кастрычніка. У кожнага ёсць магчымасць адчуць на сабе прыцягальную магію самацветаў, бо кожны з іх мае пэўную частату вібрацыі, якая ўздзейнічае на чалавека і дазваляе яму вызначыць, які з мінералаў менавіта твой. Людмила Салдзіна, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».